І ўжо цяпер да нашага эфіру далучаецца Антон Пянькоўскі, амерыканіст, дарадца агенцтва еўраатлантычнай супрацы. Спадар Антон, добрый вечар. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Добрый вечер, дякую за запрашэнне. І таксама вітаюся, добрый вечар. Антон, паслухайце, вось мы тут задалі пытанне нашым гледачам. Ці дапамогуць беларусам перамовы Трампа з Пуціним, бо все-таки нам таксама важна не толькі як у украінцаў складзецца, але як у нас. Як бы вы адказалі на гэтае пытанне? Калі шчыра, я бы адказаў, што беларусам мусяць дапамагчы самыя беларусы, бо, як мы за апошнія гады зразумелі, ніхто, акрамя нас, нам не дапаможа. Але ж ўсё ж такі больш фармальна адказваючы на вашае пытанне, тое, што зараз мусіць адбыцца в гэтую пятніцу на Алясцы і нейкі наступныя дзеянні альбо дыпламатычныя спробы ЗША могуць неяк зрушыць такі глобальны геапалітычны сюжэт у нашым рэгіёне, могуць адкрыцца нейкія магчымасці, якія дагэтуль былі зачынены для беларускага грамадства, для беларускай грамадскай супольнасці. Вось, таму мы мусім быць аптымістычнымі і чакаць нейкіх магчымасцяў, якія могуць для нас адкрыцца. Але увогуле тое, што зараз адбываецца, можа паўплываць на нас як пазітыўна, так і вельмі негатыўна. Я думаю, што да самых перамоваў мы яшчэ вернемся. Тут яшчэ невялічкае ўдакладненне. Магчымасці мусім самі, Спадар Антон, вы кажаце. І вот калі ставім з аднаго боку Злучаныя Штаты Амерыкі, з іншага Беларусь, і жаданне звярнуць на сябе ўвагу, і гэтае жаданне мы бачым і з боку дэмакратычных сілаў, і з боку Лукашэнкі, то што кожны з бакоў можа прапанаваць і хто больш цікавы? Вельмі цікавае пытанне з боку прагматызму, калі можна так сказаць, і каштоўнасцю. Бо, як мы назіраем апошнім часам, Александр Лукашенко, яго чынавенства вельмі актывізаваліся ў амерыканскім накірунку, бо яны таксама назіраюць тыя ж самыя падзеі, што і мы з вамі, і яны чакаюць нейкіх вакенцаў, магчымасцяў, і тое, што зараз, як мяркуюць шэраг экспертаў, могуць быць альбо часткова прыпыненыя, альбо нават знятыя санкцыі, больше санкцыяў з Расіі, калі Амерыкі спадабаецца тое, на што пагодзіцца Владимир Путин, гэта можа аўтаматычна паўплываць і на эканоміку Беларусі, бо часткова санкцыі ўводзіліся аўтаматычна і на расійскія, і на беларускія прадпрыемствы адначасова. Вось, таму для Александра Лукашэнкі вось гэтыя зрухі могуць быць магчымасцю неяк зняць сабе частку санкцый, нават не прадпрымаючы ніякіх высілкаў на гэта, каб Владимир Путин зрабіў за яго ўсю работу. Але адначасова все ж таки нагадаю, што Амерыка не з'яўляецца нейкім вялікім гандлёвым партнёрам для Беларусі і, на жаль, ніколі не з'яўлялася. Вось, таму беларусаў Лукашэнку і беларускія дэмакратычныя сілы ўсё ж таки будуць больш цікавіць еўрапейскія санкцыі, як мы зараз назіраем у кейсе з Украінай. Амерыканскі урад такі больш прагматычны, нават калі можна такое слово выкарыстаць, цынічны, і спрабуе вельмі такі неканвенцыянальныя падыходы да міжнароднай палітыкі, да геапалітыкі, калі дазволіце. Вось, еўрапейскія урады, яны такія больш паслядоўныя, можа нават крыху такія павольна рэактыўныя, вось, але яны стаяць на сваём, і хутчэй за ўсё еўрапейскія санкцыі будуць прыпыняцца не так актыўна. Адказваючы на другую частку вашага пытання, то можа быць больш цікавым, тут, на жаль, прыемнага адказу не будзе, бо Дональд Трамп за апошнія паўгады з сваёй другой кадэнцыі паказаў сябе як вельмі прагматычны і эканоміка-арыентаваны палітык. Вось, яго цікавіць перш за ўсё амерыканская эканоміка і сусветная эканоміка, і тыя прапановы, якія яму мусяць даваць беларускія дэмакратычныя палітыкі, і тое, што хутчэй за ўсё яму
спрабуе прадаць Лукашенка, гэта ўсё ж таки можа тычыцца гандлю альбо нейкіх эканамічных стасункаў. Размовы пра каштоўнасці, на жаль, скончылі з сыходам мінулага прэзідэнта Джо Байдена. Між тым, ігнараваць гэтыя перамовы ўсё адно не выпадае, сыходзячы з тых рызыкаў і пагрозаў, якія патэнцыйна могуць ісці для Беларусі, для беларусаў, наколькі вялікая рызыка у выніку Беларусі стаць гэткім суцяшальным прызам для Пуціна, пра што шмат гаворыцца. Да, вельмі балючае для Беларусі пытанне, таму што мы зараз можам паглядзець на гэта праз украінскую оптыку і праз тое, што Дональд Трамп кажа пра Украіну і зрабіць такую лёгкую экстрапаляцыю, калі дазволіце. Бо калі Дональд Трамп уже неаднаразова кажа пра нейкі абмен тэрыторыямі паміж Украінай і Расіяй, нават калі гэта немагчыма па бягучаму заканадаўству, напрыклад, Украіны, то бок яго не вельмі цікавіць, ведаеце, такі легальны падыход з пункту гледжання заканадаўства, і ён даволі лёгка ставіцца да такога перадзелу, калі дазволіце такое слово. Вось, і тут паўстае пытанне, а як Дональд Трамп ставіцца наконт зон уплыву увогуле, і ці не падаецца таму ж Дональду Трампу нейкім відавочным, што Беларусь пад рэжымам Лукашэнкі ў бегучы момант неяк само сабою з'яўляецца у расейскай зоне ўплыву, і нават кранаць гэтае пытанне, калі яны не могуць дамагчыся нейкіх значных вынікаў па, прабачце, зноў-такі за гэтае параўнанне па такім значна меншым тэрыторыям ва ўкраіне, абмяркоўваць з Владзімірам Пуціным тое ж пытанне Беларусі, як ён ставіцца, ці ён лічыць, што ён увогуле думае пра Беларусь, альбо нават выходзіць на нейкі больш сур'ёзны перамоўны трэк з Лукашэнкам. Я не ўпэўнены, што гэта можа адбыцца у нейкій такой кароткатэрміновай перспектыве, альбо гэта не з'яўляецца нейкім высокім прыярытэтам, бо амерыканскі ўрад мусіць вырашыць вельмі шмат такіх вострых пытанняў па ўсяму свету, і дзесьці ўжо пасля гэтага пераходзіць да вельмі, падкрэслю, балючага для нас пытання Беларусь. Але мы бачым, успрымаем развіццё сітуацыі, як Злучаныя Штаты Амерыкі выкарысталі нібыта як прыступку Беларусь. Спачатку быў візіт Кіта Келага, было вызваленне, которым уласна Лукашенка і заплаціў. І пасля гэтага мы бачым сустрэчу запланаваную ўжо Трампа з Пуціным. Проста як бы выкарыстаны момант і ідзем далей. Так гэта выглядае на сёння. Што да чаканняў ад Аляскі, то тут ізноў жа прынцып, значыць, мы прайшлі міма Беларусі, і прынцып, пра который Украіна пастаянна кажа нічога пра Украіну без Украіны, калі не прысутнічае Зеленскі, то, значыць, таксама на яго не звяртаецца ўвагі. Вельмі складана зараз абмяркоўваць гэтае пытанне, паколькі мы маем такую вельмі сутарэчлівую інфармацыю ўвогуле пра гэтую сустрэчу. Я нагадаю, што там пару гадзін таму Трамп увогуле прагаварыўся, што ён паедзе не на Аляску, а Расію, потым неяк выправіўся. У нас таксама была сёння інфармацыя, што пройдзе нейкая размова паміж еўрапейскімі лідарамі і Украінай, але ж ўсё ж такі мы мусім разумець, што амерыканская дыпламатыя мела адным з найвышэйшых прыярытэтаў вось гэты трэк перамоваў з Расіяй, адначасова і перамоваў з Украінай. І тое, што яны маюць на дадзены момант, з'яўляецца пэўным прагрэсам. Усё ж такі, калі гэта інфармацыя стала публічнай менш за тыдзень таму, мы можам таксама лічыць, што гэтая сустрэча Дональда Трампа і Пуціна, яна не планавалася за такі вельмі доўгі час. Гэта нешта, што
так раптоўна паўстала на парадку дня двух лідараў, і яны будуць сустракацца на лясцы так вельмі з кароткатэрміновым планаваннем. І увогуле, калі мы бачым гэтай публічныя носы, гэта перш за ўсё для нас, як для назіральнікаў, гэта азначае, што абодва бакі маюць дастаткова разумення, дастаткова упэўненасці, што гэтая сустрэча пройдзе альбо так нейтральна, безвынікова, альбо з нейкім плёнам. Бо калі б абодва бакі мелі на ўвазе, што там можа адбыцца нейкі скандал альбо нешта пойдзе не так, не Кремль, не Белы дом не пайшлі бы, не анансавалі, не пайшлі бы на анонс гэтага візіту, і ўвогуле гэтая сустрэча бы не састаялася. Я лічу, што амерыканскі ўрад зараз разумее гэту сустрэчу на лясцы як сваё пэўнае дасягненне, як зрух у сюжэце. Ну і безумоўна, што украінскія пытанні не мусяць абмяркоўвацца в адсутнасць в адсутнасць Владимира Зеленскага як кіраўніка Украіны, але ж давайте шчырамі, з прыходам Дональда Трампа ўсё ж такі градус рэал-палітик, такога пэўнага палітычнага цынізму і прагматызму, ён значна падвысіўся ў свеце. Таму вельмі верагодна, што, конечно, гэта можа быць не апошняя сустрэча, але ж першая сустрэча, каб усталяваць пэўны давер, альбо сверыць гадзіннікі паміж Трампам і Пуцінам, можа, вельмі верагодна, пройдзе без Владимира Зеленскага. Зверыць гадзіннікі. На гэтым заканчиваем нашу размову. Дзякуем, аспірантон Антон Пянькоўскі, амерыканіст, дарадца агентства еўраатлантычнай супрацы, быў спадарства і нашым госцем.